На календарі 7 чэрвеня. Добрый дзень, вы глядзіце Нехта Плюс і выданне не зусім звычайнае. Навіны сённяшняга дня і падсумаванне найбольш заўважнага за тыдзень. Але спачатку аператыўная інфармацыя. Расія атакавала Чарнобыльскую атамную электрастанцыю. Пра гэта з невялікім спазненнем паведаміў Энергаатам Украіны. 7 чэрвеня на пачатку 3 гадзіны ночы у выніку траплення варожага беспілотнага летальнага апарата на пляцоўку цэнтралізаванага сховішча адпрацаванага ядзернага паліва быў часткова знішчаны будынак прыёму кантэйнераў. Адпрацаванае ядзернае паліва там не захоўвалася. Пажар плошчаю 40 квадратных метраў хутка лакалізавалі, а затым і цалкам ліквідавалі. Пацярпелых сярод персаналу няма. Радыяцыйная абстаноўка на пляцоўцы застаецца ў межах нормы. Чарговы удар па аб'екце ядзернай інфраструктуры прадэманстраваў усяму свету сапраўдны твар крамлёўскага рэжыму, які наўмысна стварае пагрозы ядзернай і радыяцыйнай бяспекі. Расія працягвае дзейнічаць як тэрарыстычная дзяржава і ядзерны тэрарыст, грэбуючы міжнародным правам і бяспекаю мільёнаў людзей, паведамляецца на сайце Энергаатаму. Не выключана, што гэта правакацыя, якая мае на мэце уцягненне Беларусі ў вайну. Вы просили? Просили. Я принял решение. На каждой заправке должны быть сопутствующие товары, которые нужны всегда, расходная мелочь и кофеек. Сегодня не можем подъехать, заправиться, потому что не там автомобили стоят. Александр Григорьевич, поручите Кубракову, чтобы он там до понедельника навел железный порядок. Калі Лукашенко восень мінулага года змагаўся з каваю на аўтазапраўках, прэзідэнт Варшавы Рафал Часкоўскі распарадзіўся забараніць на тых жа станцыях бензінавых начны продаж алкаголю. І не толькі там, а для лістападу ў 2 цэнтральных раёнах польскай сталіцы Срюдмесці і Прага-Поўнац. Каждая крама, супермаркет, кіёск ад 22 гадзінаў да 6 раніцы не мелі права прадаваць на вынас любы алкаголь. Эксперымент прайшоў вельмі ўдала. Паліцыя і стражы гораду зафіксавалі рэзкае зніжэнне колькасці выпадкаў парушэння грамадскага парадку, сямейных скандалаў, п'яных боек. А таму гарадскі галава пайшоў далей, і ад 1 чэрвеня гэтага году начны сухі закон распаўсюдзіўся на ўсю Варшаву. Гараджане, конечно ж, падтрымалі. У Беларусі ў якасці эксперыменту падобную меру ўводзілі ў Менску і Менскім раёне, толькі забаранілі продаж ад 23 до 7 гадзіны. Сталічны гарвыканкам абраў спробны перыяд тэрмінам на год ад 1 кастрычніка 2018 года до 1 кастрычніка 2019. І што б вы думалі, ужо на наступны дзень пасля забароны ўлез Лукашенко. Ён палічыў такія меры непрадуманымі і ад 3 кастрычніка ўсё адмяніў. А мы працягваем у нашых выданнях жаху давацца, што ледзь не штодня п'яныя паляць дамы і гараць разам з імі уночы, б'юць жонак, учыняюць скандалы ў людных месцах і ўвогуле вар'яцеюць, вырабляючы невядома што. Сустракаюцца такія неадэкваты, якія на глебе алкаголю б'юць машыны ўночы, вокны, сягаюць у ваду альбо проста бадзяюцца пасярэдзіне праезнай часткі. Дык дзе дзяржава для народу, а дзе выключна для ўлады? Вось, дарэчы, сённяшніх паведамленняў у Стаўбцоўскім раёне Менскай вобласці патанула 22гадовая дзяўчына сярод бела дня. Што здарылася, з-за чаго? Міністэрства па надзвычайных сітуацыях не паведамляе. Ці была маладуха ў нармальным стане, ці ў неадэкватным. І прыкладна ў той жа час з ракі Млынок, што на Берасцейшчыне ў Івацэевскім раёне выцягнулі цела мужчыны, якому не было яшчэ і 60. Абставіны высвятляюцца. Нельга выключаць, што прычынамі трагедыі мог стаць у тым ліку і алкаголь, а калі не ў гэтых, то шмат у якіх іншых выпадках дакладна. Дзяржава аніяк не рэагуе, бо гэта вельмі важны бюджэтны прыбытак. Вось у Расіі афіцыйна знізілася ўжыванне алкаголю з аднаго боку, а з іншага рэзка ўзрасло самагонаварэнне. Ну як можна уявіць Расею не петушчай, і Беларусь за ёй цягнецца. А вось і падстава для гонару і лжывага, праўда. Беларуская гарэлка трапіла ў топ сусветных брэндаў алкаголя, заўважыў сайт .бай. Рэйтынг складае часопіс Drinks International. Эксперты разглядаюць такія напоі, як гарэлка, ром, віскі, тэкіла і іншыя. Усяго ў спісе 2026 года 151 пазіцыя, але важная умова. Аб'ём вытворчасці мусіць складаць не менш за 9 мільёнаў літраў у год. Выходзіць, Беларусь паспяхова дае рады з гэтым паказнікам. Цікава, што 3-й год запар наперадзе паўднёва-карэйскі соджу, другі філіпінскі джин, 3-й індыйскі віскі. У гарэлкі Бульбаш 120-е месца, яна ўзнялася на 2 пазіцыі, Стольградная стала 144-й, згубіўшы цэлых 25 радкоў. Але расійская гарэлка ўсё роўна значна вышэй. У свеце, у Еўропе гэта ўжо адышло, але беларусы працягваюць верыць у магію датаў, хоць гэта і грэшна і не гарантуе, канешне ж, ані моцнай сям'і, ані нараджэння пэўнай колькасці дзяцей, але глядзі ты, ўсё жывуць па старынцы. Чэрвень, месяц вясельнага буму, дакладней, 2 даты ў полі зроку: 6.06.2026 і 26.06.2026. Учора, у прыватнасці, адбылося пад 180 вяселляў у Гомельскай вобласці, з іх
8 дзясяткаў у абласным цэнтры Гомлі. На 26 чэрвеня падаліся 165 пар і 83 з іх у Гомлі. І гэта толькі тое, што паведамілі з Сожскага краю. Напэўна ж, і па ўсёй рэспубліцы будуць спадзявацца не на сапраўднае каханне і магутны давер адное аднаму, а на канкрэтную дату. Ці верыце вы, нашыя гледачы, у падобныя дні, калі быццам бы лічбы сыходзяцца, ці шмат ведаеце людзей, якім яны сапраўды прынеслі безмежнае шчасце, а хто хутка пасля гэтага і разбегся? З задавальненнем пазнаёмімся з вашымі каментарамі. Дарэчы, прыйшоў час, калі на вяселлях дазволена зарабляць і бібліятэкам. У тым жа Гомлі, як паведаміла выданне «Белка», такі капрыз дазволены. Гэткая выязная рэгістрацыя адносіцца да дадатковых платных паслугаў ЗАГСу. Спачатку трэба дамовіцца з самой бібліятэкай, калі згода атрыманая, то можна распісацца сярод кніг. Галоўная умова, каб чытальня была ў межах той самай адміністратыўна-тэрытарыяльнай адзінкі, дзе працуе аддзел ЗАГСу, у які пададзена заява. Па беларускіх інструкцыях выязджаць за межы свайго раёну супрацоўнік не мае права. Нельга арганізаваць роспіс, напрыклад, уночы, як некаторыя хацелі. Цыркуляры дазваляюць цырымоніі толькі ў працоўныя гадзіны ЗАГСу і узгадняецца ўсё так, каб не была парушаная асноўная дзейнасць установы. У заціснутай інструкцыямі Беларусі прыватна дамовіцца з супрацоўнікам, відаць, вялізная крамола. Такая краіна, дзе не надта распаволішся. Не трэба як лепей, прыгажэй, як табе хочацца, а рабі як належыць, як паложана. Усе транспартавыя паслугі, дэкор, упрыгожанне, месца шлюбу аплачваюць натуральна арганізатары вяселля. Яшчэ некалькі інфармацыяў выключна для нядзельнага эфіру. Як такое магло здарыцца? У лясгас прыехаў міністр, а яго там ніхто не сустрэў. І ён адразу паабяцаў санкцыі. Міністр лясной гаспадаркі Рэспублікі Беларусь Александр Кулік вырашыў у выходныя дні папрацаваць і наведаўся ў іўеўскую лясную гаспадарку. З традыцыйнымі мэтамі кантроль за стварэннем належных умоваў працы. І раптам яго пацягнула на Шчучыншчыну. Нечакана, без папярэджання, Кулік заехаў у шчучынскае лясніцтва, але дзверы сталіся закрытымі. Жах. І гэта ў пажаранебяспечны сезон. Што ўжо казаць пра дзяжурства пры 3 класе пажарнай бяспекі, які зараз дзейнічае ў гэтым рэгіёне, абураецца тэлеграм-канал Мінлесгаса. Меры за такое халатнае стаўленне да працы будуць самымі жорсткімі, сказаў міністр. Беспакараным ніхто не застанецца, зазначыў чыноўнік, як адрэзаў. Усё ў стылі Лукашэнкі. Трэба тут паведаміць, што і заробкі ў супрацоўнікаў лясной гаспадаркі ніжэйшыя за сярэднія па Беларусі. У шчучынскім лясгасе не дасягаюць нават 2000 рублёў, пры тым, што сярэдні даход па Беларусі 2900 рублёў. Кадравая нястача таксама мае месца. Дык як будзе караць міністр тых, хто і так трымаецца ў галіне на сумленным слове? Зямля перастае трымаць насельнікаў Беларусі. Супрацоўнікі міністэрства па надзвычайных сітуацыях усё часцей выцягваюць жывыя душы з-пад яе. І такіх паведамленняў вельмі шмат у стужцы. У Добрушы Гомельскай вобласці жанчына правалілася ў калодзеж. Пенсіянерка ступілася па неасцярожнасці на тэрыторыі прыватнага домавалодання і ўпала ў адкрыты тэхналагічны праём глыбінёю ажно 2 метры. Сама выкараскацца, канешне, не здолела. Выратавальнікі з выкарыстаннем лесвіцы, палкі і вяроўкі выцягнулі бедалагу і аддалі медыкам. Быццам бы нічога не зламала. Але стрэс, уяўляеце, які? Што там за праём такі тэхналагічны, што не быў закрыты? Вінаватых няма. Затым у неэксплуатуемы калодзеж, зноў не прыкрыты, праваліўся сабака. Гаспадыня сама дастаць яго не здолела. Ды і не лезла туды. Калодзеж нямелкі, цэлых 4 метры. Патэлефанавала МНСнікам. Тыя, канечне, пры выкарыстанні адмысловага абсталявання зрабілі сваю справу на выдатна. А сёння пад зямлю правалілася увогуле карова. Гэта здарылася ў вёсцы Вялікі Быкаў Слуцкага раёну Менскай вобласці. Прыйшлося рэзаць бетон, бо ўпасці не было праблемаю, а вось выцягнуць страшна спужаную жывёліну ў вузкі праём стала ўжо складаней. Але далі рады. Карова выскакнула і капыты сверканулі. І напрыканцы вернемся да тэмы, з якой пачыналі. Кіраўнік МЗС Украіны рашуча асудзіў удар РФ па сховішчы адпрацаванага паліва ў раёне Чарнобыльскай АЭС. Расійскі ядерны шантаж і грэбаванне прынцыпамі ядернай бяспекі з'яўляюцца сістэмнымі, наўмыснымі і непрымальнымі, заявіў Андрэй Сібіга. А служба бяспекі Украіны кваліфікавала удар расійскага дрону, а гэта быў менавіта ён, бо знойдзеныя парэшткі шахеда, як ваеннае злачынства. У сувязі з гэтым СБУ завяла крымінальную справу на гэты вельмі небяспечны інцыдэнт.
А калі яшчэ высветліцца, што дрон ляцеў з тэрыторыі, якую кантралюе Лукашенко, то адкрыццё ягонай справы ў міжнародным крымінальным судзе стане яшчэ бліжэйшай. Можа, ужо заўтра прыйдзе такое доўгачаканае паведамленне з Гаагі. Абавязкова і з задавальненнем вам паведамім пра гэта, а таксама пра іншыя падзеі ў нашым ранішнім выданні панядзелку 8 чэрвеня. Нагадаю, ён традыцыйна выходзіць на канале ўжо ад 8 раніцы. Да сустрэчы на пачатку наступнага працоўнага тыдня. Бывайце здаровыя!